В государственной символике находит свое отражение судьба белорусского народа. Она стала частью жизни и свершений белорусов в разных сферах. Так отметил на лекции об истории государственной символики для молодежи Могилева председатель постоянной комиссии по образованию, культуре и науке Палаты представителей Национального собрания Республики Беларусь, доктор исторических наук, профессор Игорь Марзалюк. В интервью для программы «Днями» Игорь Александрович поделился своим мнением, почему традиция чествования важнейших символов суверенной Беларуси стала поистине всенародной. Завсёды народ вызначае, под якімі сімваламі ему жыць, будаваць сваю дзяржаву і ствараць свой свет. Усё вельмі проста. У Беларусі ў 1995 годзе быў референдум. І ўсе тыя, хто быў за праграму прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александра Лукашэнка, за інтэграцыю на постсавецкай прасторы, у першую чаргу на інтэграцыю з Расіяй, саюзніцкія адносіны з Расійскай Федэрацыяй, усе тыя прагаласавалі за чырвона-зялёны сцяг. Папросту. Калі ты стаіш пад чырвона-зялёным сцягам, то ты бачыш сваю краіну суверэннай, незалежнай, але ты ганарышся савецкай традыцыяй, ганарышся перамогай у вялікай айчыннай вайне, і ў цябе няма звярынага этнічнага нацыяналізму ў дачыненню да ўсходняга суседа. І ты не хочаш, каб на, скажам, дзе-небудзь на мяжы Магілёўскай вобласці стаялі амерыканскія ракеты. Гэта першы. Усе тыя, хто падбел чырвона-белым, яны мараць аб тым, каб Беларусь стала часткай заходняй Еўропы, саюзнікам Злучаных Штатаў і ворагам Расійскай Федэрацыі. Это калі вельмі проста, канкрэтна і ёмісна. Это дзве розных мадэлі дачыні, это два розных вобраза Беларусі. Адзін арыентаваны на стваральную працу постсавецкай прасторы, другі звязаны з іншым канцэптам, дзе Расійская Федэрацыя трактуецца як вораг, дзе галоўным з'яўляецца не постсавецкая прастора, а структураванне ў еўраатлантычныя структуры, у тым ліку ў НАТО, дзе людзі рэальна лічаць, што велізарнае беларускае шчасце – это не быць незалежным, а проста змяніць аднаго гаспадара на другого. З павагі да сваіх сімвалаў пачынаецца павага да сваёй дзяржавы, да сваёй краіны. Ну, памятайце тыя прыклады. Я два прыклады прывяду. Калі беларуская спортсменка демонстративно покинула пьедестал, потому что заиграл не той гимн. И памятаете, на шоу простая белорусская девчинка потлумачила правильно, как правильно называется ее краина. Вот так само, это вельми важно. Потому что мы просто повинны зразуметь, что за этим стягом плен працы наших продков, якія створили для нас нашу с вами державу. Тэрытарыяльныя межы, структура эканомікі, культуры і ўсё, што звязана з сучаснай Беларусю, непарыўна звязана з сучаснымі дзяржаўнымі сімваламі, якія з'яўляюцца вытворнымі ад сімвалаў беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі, беларускай дзяржаўнасці на савецкай аснове. Мы ганарымся гэтай пераемнасцю, таму мы захоўваем эту пераемнасць у колерах, у барвах, у сімвалах, у знаках і ў гімне.